Сярод мноства спраў, што дзеюцца пад сонцам, ёсць справы для вечнасці, каштоўнасці, сабраныя для неба. Размова ідзе пра ўратаванне душы. Святы Серафім Сароўскі раю: «Сцяжы дух міран, і тысячы вакол цябе уратуюцца». Парада тычыцца кожнага з нас, а найперш святароў, бо гэта своеасаблівая планка святарскага служэння, калі ад слова, сказанага своечасова, будзе залежаць лёс чалавека на зямлі, а пасля і ў вечнасці. Таму і існуе храм. На нясвешчання іх 16. Зусім маладыя і храмы мінулых стагоддзяў, сведкі падзей, занатаваных у папяровых крыніцах ці назаўсёды страчаных, але не забытых Богом. 19 кастрычніка 1995 года указам мітрапаліта Філарэта храмы Нясвішчаны былі аб'яднаны ў нясвіжскае благачынне з прызначэннем святара Александра Данчанкі благачынам Нясвіжскай царкоўнай акругі і з благаславеннем будаваць у Нясвіжы праваслаўны храм. За час дзейнасці благачыння святарамі і міранамі зроблена нямала духоўных спраў. У 2000 годзе узведзены храм святой праведнай Ганны ў Анушках. У 2008 храм у гонар іконы Божай Маці Казанскай у аграгарадку Друцкаўшчызна. У 2012 храм нараджэння Пресвятой Багародзіцы ў гарадскім пасёлку Гарадзея. Самы малады на Нясвішчыне храм Узнясення Гасподня пабудаваны ў 2016 годзе. Рэканструяваны храм у вёсцы Грыцкавічы, адноўлены ў Вялікай Лысіцы. Пабудаваны прыхадскія дамы пры храмах Узнесення Гасподня і велікамучаніка Георгія Перамаганосца ў Нясвіжы. Пры прыходах адчынены нядзельныя школы, дзе асновы праваслаўнай веры вывучаюць не толькі юныя прыхаджане, але і людзі старэйшых пакаленняў. 24 гады пры храме Святой Жывадаўчай Троіцы аграгарадка Салтанаўшчына праходзіць праваслаўны лагер «Святая Русь», які аб'ядноўвае моладзь не толькі Нясвішчыны. З розных куткоў Беларусі і нават замежжа з'язджаюцца ў Салтанаўшчыну юнакі і дзяўчаты, каб паўдзельнічаць у багаслужэннях, хрэсных ходах, атрымаць тлумачэнне евангельскіх тэкстаў і проста правесці час з карысцю. У 2016 пратыерэй Олег Абрамович стварае брацтва Преабражэння Гасподня, пры якім з 2017 года дзейнічае брацкі сацыяльны цэнтр. З удзелам преабражэнцаў ладзяцца святочныя канцэрты ў Нясвіжскім палацы, балы для моладзі, штогадовы міжнародны фестываль «Нясвіж Хрыстоў запрашае». У 2017 на тэрыторыі прыхода прайшоў усебеларускі летні праваслаўны злёт «Соль зямлі». У 2020 пратыерэй Олег Абрамович стаў лаўрэатам прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. Па ўзгадненні з кіраўніцтвам раёна распрацаваны і падпісаны дамовы з управленнем па адукацыі, спорце і турызме, аддзелам ідэалогіі, культуры і па справах моладзі, аддзелам унутраных спраў Нясвіжскага райвыканкама, Нясвіжскім раённым аддзелам па надзвычайных сітуацыях, Нясвіжскім тэрытарыяльным цэнтрам сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва, аб узаемадзеянні і супрацоўніцтве ў сферы духоўна-маральнай асветы грамадзян. Святары Нясвіжскага благачыння сустракаюцца з працоўнымі калектывамі, асвячаюць і благаслаўляюць самыя важныя падзеі, што дзеюцца на Нясвішчыне. Цеснае супрацоўніцтва наладжана з Нясвіжскай цэнтральнай раённай бібліятэкай імя Паўлюка Пранозы. Яшчэ ў 2004 годзе намаганнямі яе супрацоўнікаў, а таксама благачыннага Нясвіжскага благачыння настаяцеля храма Узнесення Гасподня пратыерэя Александра Данчанкі і педагогам Наталія Янскай быў адчынены клуб духоўна-маральнае выхавання падлеткаў і моладзі «Нояў каўчэг». Разам з нояўцамі мы падарожнічалі і падарожнічаем па святых мясцінах Нясвішчыны. Вынікам гэтых падзей стаў шэраг матэрыялаў на старонках тэматычнага выпуску «Вытокі» раённай газеты «Нясвіжскія навіны», а пасля і серыі буклетаў «Сустрэчы» або «Шлях да храма», прысвечаных святарам, рэгентам хораў і прыхаджанам храмаў Нясвіжскага благачыння. У 2012 годзе пабачыла свет кніга «Пастыр добры зямлі Нясвіжскай»,
прысвечаны ветэрану Вялікай Адчыннай вайны, ганароваму грамадзяніну нашага горада, былому настаяцелю Свята-Георгіўскага храма мітрафорнаму пратэірэю Дзімітрыю Хмелю, падрыхтаваная намаганнямі святароў, бібліятэкараў, журналістаў, настаўнікаў і іх вучняў. Неаднойчы ноеўцы, а таксама ўдзельнікі яшчэ аднаго сумеснага праекта парады з вуснаў несвіжан бібліятэкі, раённай газеты «Нясвіжскія навіны» і школ горада пабывалі ў храме Пакрову Прасвятой Багародзіцы у аграгарадку Высокая Ліпа. Жыццёвыя парады настаяцеля храма іерэя Аляксандра Кавальскага спатрэбяцца юным шукальнікам ісціны, які ўсім, хто ўзяў пад увагу думкі святара, слухаючы інтэрв'ю на раённым радыё, а пасля пазнаёміўшыся з буклетам там, дзе спыняецца час. На вялікі жаль, жыццёвае падарожжа бацюшкі скончылася, але яго словы будуць жыць і ў вечнасці, як і малітва, якой ён так шчыра навучаў усіх, хто ступаў па скляпенне даверанай Богам яму святыні. Пропаведзі служэння яшчэ аднаго святара, пратэірэя Пятра Лабынько, былога настаяцеля храма Касмы Даміяна аграгарадка Сноў, жывуць яшчэ ў сэрцах і памяці прыхаджан. Гасподзь, калі лічыць па зямных мерках, заўчасна паклікаў святара ў вечнасць, але яго справы знайшлі найлепшы працяг у дзецях. Айцец Пётр разам з матушкай Глафірай, зараз ганаровым рэгентам хору храма Георгія Перамаганосца, выгадавалі 5 сыноў. Яўгеній і Мікалай абралі святарскі шлях, цалкам апраўдаўшы давер Бога і бацькоўскія спадзяванні. Святары шмат зрабілі для духоўнага развіцця Нясвішчыны. Зусім рана абарвалася жыццё і былога настаяцеля храма Мікалая Цудатворца ў Грыцкевічах і іерэя Геннадзія Вашчылкі, шчырага, светлага, да ўсіх добразычлівага святара. Вось спатрэбіўся ён Господу ў свае 25 гадоў. Знайшлася і для яго справа ў вечнасці. Айцец Геннадзій нібы нагадвае нам, што паміж штодзённымі клопатамі трэба і пра душу памятаць, бо ніхто не ведае, калі пакліча Гасподзь. З 2010 года клуб духоўна-маральнага выхавання падлеткаў і моладзі Ноеў Каўчэг стаў адным са складаемых духоўна-асветніцкага цэнтра «Існасць», створанага пры бібліятэцы па ініцыятыве яго кіраўніка пратэірэя Аляксандра Данчынкі і супрацоўнікаў ідэалагічнага аддзела Нясвіжскага райвыканкама. Вопыт цэнтра быў прадстаўлены ў кнізе «Нясвішчаны духоўныя крыніцы». Сярод яе аўтараў бібліятэкары, педагогі, журналісты, ноеўцы. Самыя лепшыя здымкі, змешчаныя ў кнігах і буклетах, зроблены прафесійным фатографам Святланай Польскай. Многія падзеі царкоўнага жыцця на працягу 10 гадоў асвячаліся падчас духоўна-асветніцкай перадачы буджэння на раённым радыё. Гэта сумесны праект бібліятэкі, раённага радыё і Нясвіжскага благачыння. Адным з першых яго удзельнікаў стаў пратэірэй Ігор Яфімчык, які на той час быў настаяцелем храма Георгія Перамаганосца ў Астроўках. У перадачы гучалі аўтарскія творы сяброў раёна літаратурна-музычнага аб'яднання «Валошкі», песні рэгента аднаго з хораў храма Ўзнясення Гасподня Алены Шаблоўскай. Песнапенне ў выкананні святочнага хору гэтага храма створана прафесійным дырыжорам Вольгай Несцеравай, якім кіруе зараз Ірына Чысцякова. У бібліятэцы падрыхтаваны 2 дыскі і буклеты да іх з тэкстамі і запісамі радыёвыпускаў. За ўдзел у праекце 10 наведвальнікаў клуба Ноеў Каўчэг, вучні сярэдняй школы нумар 1, а таксама рэдактар радыё Аксана Грох, тэхнічны рэдактар многіх выданняў Тацяна Байкаш атрымалі падзякі на той момант яго преасвяшчэнства епіскапа Слуцкага і Салігорскага Антонія. Сумесная праца ў галіне духоўнага адраджэння ў 2015 годзе была адзначана архіерэйскімі граматамі. За 3е месца ў першым рэспубліканскім конкурсе бібліятэка Цэнтру духоўнай асветы і выхавання у намінацыі «Духоўна-маральнае выхаванне дзяцей і моладзі». У 2022 у 8-м аднайменным конкурсе ўжо за 1е месца. Самай неардынарнай падзеяй для ноеўцаў, святароў храма Ўзнясення Гасподня, стаў удзел у здымках духоўна-асветніцкай перадачы «Існасць» на тэлеканале «Беларусь-1», як і для наведвальнікаў яшчэ аднаго праекта «Духоўнае слова» аддзела па рабоце з дзецьмі бібліятэкі Нясвіжскага благачыння і сярэдняй школы нумар 1.
духовник проекта Іерэй Іан Уханаў. Штогод рабяты ўдзельнічаюць у конкурсе чытальнікаў вершаў, конкурсе малюнкаў ілюстратараў кніг духоўна-асветніцкай тэматыкі, падарожнічаюць па храмах Нясвішчыны, далучаюцца да штогадовых велікодных фестываляў, раздзельніцкіх канцэртаў, якія ладзяць супрацоўнікі Нясвіцкага цэнтра культуры па ініцыятыве яго дырэктара Ганны Вінічак. У студзені 2023 года па ініцыятыве Нясвіцкага райвыканкама у бібліятэцы быў створаны сумесны праект узыходжання Нясвіцкай цэнтральнай раённай бібліятэкі імя Паўлюка Пранозы і Слуцкай епархіі Беларускай праваслаўнай царквы. Яго зацвердзілі мітрапаліт Мінскі і Заслаўскі, патрыярш і экзарх усёй Беларусі, кіраўнік Слуцкай епархіі Веніамін і на той момант старшыня Нясвіцкага райвыканкама Аляксандр Ломскі. Праект мае за мэту ў чарговы раз звярнуцца да духоўных традыцый беларускага народа. Перш чым гаварыць пра нешта іншым, трэба самім зразумець сутнасць сказанага. Благачынны Нясвіцкага благачэння пратэерэй Аляксандр Данченко падчас першай канферэнцыі для педагогаў раёна у дапамогу класным кіраўнікам, выкладчыкам асноў праваслаўнай культуры, кіраўнікам гурткоў і аматарскіх аб'яднанняў духоўна-асветніцкага характару адзначыў: зараз у нас у краіне для царквы такі спрыяльны перыяд, калі можна гаварыць аб духоўным адкрыта і спрабаваць уздзейнічаць на розум, свядомасць і падсвядомасць нашых дзяцей і выхаванцаў. Мы маем магчымасць расказаць ім усю праўду пра Бога, данесці з надзеяй, што яны таксама, усвядоміўшы пачутае, выберуць свой правільны шлях у жыцці, шлях веры і жыцця па веры. І гэта магчымасць будзе ў нас больш плённай у тым выпадку, калі мы самі, усе, хто стане звяртацца да дзяцей на гэтую тэму, будзем мець у душы такі патэнцыял. Дзеці адчуюць, што мы не крывім душой і самі стараемся жыць па Божым законе. І сёння ў гэтым наша задача. Для педагогаў раёна былі арганізаваны выязныя канферэнцыі з мэтай знаёмства з дзейнасцю духоўна-асветніцкіх цэнтраў краіны, агульнаадукацыйных і нядзельных школ, ВНУ, судакранання са святынямі Беларусі. Па многіх шляхах настаўнікаў ужо прайшлі іх вучні. Штогод юныя сталыя прыхаджане храмаў і ўдзельнікі многіх сумесных праектаў у дзень памяці Андрэя Першапакліканага і не толькі адпраўляюцца ў паломніцтва, каб наведаць нашага земляка, прэс-сакратара Слуцкай епархіі іерэя Андрэя Еўшаля на месца яго служэння. Отец Андрэй падчас службы ў Нясвіжы стаў ініцыятарам і аўтарам сацыяльнага праекта «Жыццёвы крыж», які расказвае пра складаныя лёсы нашых землякоў і дапамогі Божай у іх выпрабаваннях. Ініцыятарамі новага пачынання сталі святары храма Георгія Перамаганосца ў Нясвіжы пратэерэй Евгеній Лабунько і іерэй Павел Фокін, наладзіўшы супрацоўніцтва жаночай кансультацыі у асобе яе загадчыка Юліі Марчук. Асноўная мэта сумесных праектаў – размовы з падлеткамі і моладдзю, а таксама будучымі бацькамі аб каштоўнасці жыцця, падараванага Богам. Штогод святары праводзяць турнір на пераходны кубак імя Георгія Перамаганосца сярод вучняў школ горада і раёна. Рэгент аднаго з хораў прыхода, Хрысціна Пятрэнка, стварыла пры храме яшчэ і дзіцячы хор. На працягу 10 гадоў вядзецца работа ў духоўна-краязнаўчым клубе для дзяцей і падлеткаў «Благавест», створаным сумесна бібліятэкарам Ланскай інтэграванай сельскай бібліятэкі Аленай Жук і настаяцелем храму Пакрова Пресвятой Богородицы аграгарадка Лань і іерэем Васіліем Кісялём. Алена Мікалаевна адрадзіла адзіны на Нясвішчыне лялькавы тэатр «Батлейка», у рэпертуары якога спектаклі прымеркаваныя да царкоўных святаў і падзей духоўнага жыцця. Настаяцель храма святой праведнай Ганны аграгарадка Аношкі і свята-мікалаеўскага храма аграгарадка Грыцкавічы іерэй Васілій Краяў штотыдзень вядзе размовы на тэмы духоўныя з наведвальнікамі аддзялення дзённага прабывання для грамадзян пажылога ўзросту і інвалідаў Нясвіжскага тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Святар адзін з першых у 2010 годзе падтрымаў ініцыятыву правядзення сістэматычных сустрэч духоўна-асветніцкага характару ў школах Грыцкавіч і Аношак. Штогод юныя сталыя ўдзельнікі сумесных праектаў адпраўляюцца ў Свята-Крыжаў-Дзвіжанскі храм напярэдадні яго храмавага свята.
каб даведацца не толькі пра гісторыю храма і падзеі, у гонар якой ён асвечаны, але дакрануцца і да лёсу новамучаніка нашага часу пратэерэя Мацвея Курцука, які з 1932 до 1950 года быў тут настаяцелем. Сёлета колішні настаяцель іерэй Александр Мельнікаў стаў госцем інфармацыйна-адукацыйнага праекта «Школа актыўнага грамадзяніна». Отец Александр падзяліўся сваімі думкамі на тэму «Быць годным грамадзянінам Рэспублікі Беларусь значыць быць патрыётам сваёй радзімы». Падчас аднаго з чарговых наведванняў храма нараджэння Прасвятой Багародзіцы у гарадскім пасёлку Гарадзея юныя паломнікі спыталі ў настаяцеля, пратэерэя Александра Целяка, пра сутнасць веры, на што ён адказаў: «Як у нашым жыцці нам дапаможа вера? І што такое вера? Мы можам верыць, не верыць, прасіць Бога шмат разоў, але калі веры няма, калі мы не верым, што Гасподь дапаможа, то марныя нашы просьбы. А ў адзін цудоўны момант штосьці здарылася. Звярнуліся мы, і Гасподь дае. Ён тут, у сэрцы, і ў кожнага па-свойму». Трэба, каб справы духоўныя пачыналіся ў сям'і, працягваліся ў дзіцячым садку, у школе, у працоўных калектывах, не абыходзячы храм, куды Гасподь заклікае ўсіх незалежна ад узросту, бо ў кожнага свой момант ісціны. Гэтую акалічнасць найлепшым чынам узялі пад увагу настаяцель свята-касмадаміянаўскага храма гарадка Сноў іерэй Александр Калеснік і катэхізатар прыхода, ініцыятар многіх ідэй у рамках здзяйснення сумесных праектаў благачыння устаноў адукацыі і культуры Тацяна Калеснік. На працягу 10 гадоў штотыдзень вядуцца урокі духоўна-маральнага выхавання ў мясцовым дзіцячым садку. Ладзяцца святочныя канцэрты да царкоўных святаў. Школьнікі, святар і педагогі актыўна супрацоўнічалі ў межах сумеснага праекта Міністэрства адукацыі Рэспублікі Беларусь, Сноўскай сярэдняй школы і храма Касмы Даміяна. Была створана арт-група, удзельнікі якой ладзілі спектаклі царкоўнай тэматыкі. Знаўчане актыўна падарожнічаюць па святых мясцінах Беларусі і Расіі. Гэта судакрананне са святынямі ацаляе душу, натхняе на новыя справы ў імя Бога. Справы святароў нясвіжскага благачыння, рэгентаў хораў храмаў і настаўнікаў нядзельных школ выходзяць далёка за межы школьных класаў і аўдыторый устаноў культуры, і нават саміх храмаў. Можна падзівіцца і таму, колькі прафесій павінны яны асвоіць, каб адпавядаць часу, нашым чаканням, але найперш задум'ем Бога ў іх жыцці. Ды і выхаваннем Божым словам, добрым прыкладам ці парадай, своечасовым папярэджваннем не абмяжоўваюцца колькасцю гадзін ці месцам знаходжання. Ды і з часам тут ніхто не лічыцца, а таму ёсць спадзяванне, што хтосьці з сённяшніх юнакоў таксама калісьці ступіць на святарскі шлях. Астатніх чакаюць іншыя дарогі. Няхай яны будуць светлымі. А назапашанае ў юнацтве ўсё роўна прынясе плён. У штодзённых справах, адносінах паміж людзьмі, у кожнай галіне, дзе праяўляе сябе чалавек, на зямлі, благаславёнай Богам.